Вітаем, дарагія сябры, ў студыі раніцы з Белсатам. Сёння мы, я, Ліна Коўшык, і мой цудоўны савядоўца Анатоль Шэрвель. Вітаем вас. Сегодня, сябры, уже 20 ліпеня, і гэта міжнародны дзень торта і дзень дзённага сну. І так добрая нагода паласавацца салодкім, а потым соладка так паспаць перад працоўным тыднем. Так, я не разумею, мы кепска падрыхтаваліся да праграмы, у студыі торта няма. Чаму не магу я? Дарагія сябры, але пра яшчэ адзін мы традыцыйны беларускі расунак вам распавядзем і нават раскрыем рэцэптуры. А вось што яшчэ вы бачыце бліжэйшай гадзіны. Гэта страшнае слово размеркаванне. Разбяромся ў праблемах беларускіх выпускнікоў. Натарпана і наперад паглядзім, як вядоўцы праекту «Падляшскія вакацыі» пераўтварыліся ў сапраўдных каўбояў. Бі, крычы, альбо бяжы, высветлім, як змагацца з вулічнымі дамаганнямі. Салодка, але ўсё ж карысна. Пазнаёмімся з мастэркай пасціловых справаў. Пра ўсё па парадку, а зараз, я думаю, мы не можам не абмеркаваць з'яву, якая, дарэчы, адбываецца кожнае лета, але кожны раз як першы. Ну, ты ведаеш гэта ж. І, канешне ж, размова пра нашыя беларускія ліўні і патопы. Як казалі класікі, ніколі такога не было, і вот зноў. На тыдні ў Мінску праз моцную залеву падтапіла вуліца, і гэта правяло да перабояў нават у руху транспарта. Глядзіце, што робіцца. Машыны плывуць, людзі плывуць, і нават помнік паплыў. Ой-ой-ой-ой. Радую, што людзі не губляюць добры настрой і забаўляюць сябе, як могуць нават у такіх складаных абставінах. Аднак мы не можам вам не нагадаць пра асцярожнасць. Падчас навальніцаў са шкваламі ветру трымайцеся падалей ад дрэваў, рэкламных шчытоў, лініяў электраперадачы. І не паркуйцеся побач з вялікімі дрэвамі, бо гэта можа кепска скончыцца. На шчасце, пацярпелых ад ліўняў на мінулым тыдні не было, але ж кіроўцы ў шоку. Машына аўтапельцаў на аўтарынку відавочна паболее. А бачым, што заліла і вось камароўку, так што не толькі аўтарынак заліла, але заліла і звычайны рынак. Дарагія сябры, а вось ці вы пацярпелі ад залеваў, ці моцна пацярпелі вашыя аўты, ці вашыя двары, можа дамы, пішыце ў каментарах. У той дзень, як у Мінску быў лівень, то таксама добры дождж быў. Я ехаў на ровары, вот скажу, да ніткі прамок. Ось так, так што вашы каментары, ці залева вас заліла, пакідайце на YouTube-канале Белсат Лайв пад нашай трансляцыі, таксама на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку, Аднакласніках, Інстаграме. І таксама пішыце, пачытаем і абмяркуем. Але памятайце пра сваю бяспеку. Ну, а цяпер да тэмы, што выклікае трасяніну ва ўсіх выпускнікоў і студэнтаў старэйшых курсаў. Як думаеш, што гэта тэма? Размеркаванне. Абавязковае размеркаванне пасля ВНУ захавалі ў Беларусі яшчэ з савецкага часу. І сёння нашая краіна адзіная ў Еўропе, дзе гэтая практыка існуе. Такім чынам улады спрабуюць развязаць кадравую праблему, замацаваўшы спецыялістаў на першых працоўных месцах. Сёння выпускнік-бюджэтнік мае адпрацаваць 2 гады, а тыя, хто адвучыўся праз мэтавае накіраванне, не менш за 5 гадоў. Аднак самі маладыя спецыялісты неахвотна пагаджаюцца на прапанаваныя дзяржавою вакансіі. Найперш праз нізкія заробкі і кепскія жыллёвыя умовы. Гэтак нядаўна ў садсетках разышлася гісторыя бабруйчанкі, якая атрымала вышэйшую эканамічную адукацыю, а зараз працуе па размеркаванні прадавачкай. Пра тое, як ёй даводзіцца выслухоўваць прэтэнзіі кліентаў, сумяшчаць абавязкі некалькіх чалавек і лічыць дні да канца адпрацоўкі, жанчына расказвае ў TikTok. Відэа з эмацыйнай гісторыяй беларусачкі набрала сотні тысяч праглядаў і кучу каментароў. Карыстальнікі аказаліся надзвычай аднадушныя. Амаль усе спачуваюць жанчыне і дзеляцца падобнымі негатыўнымі перажываннямі. Нядаўна Белпол распаўсюдзіў унутраны ўрадавы дакумент, згодна якім улады спрабуюць кантраляваць выезд моладзі з Беларусі на вучобу за мяжу. Сярод прапановаў у дакуменце змены ў размеркаванні сужэнцаў. Цяпер іх могуць скіраваць на працу ў розныя гарады. Да таго ж запланавалі ўвесці павышаныя тарыфы на аплату штрафаў для тых, хто ўвогуле не прыехаў адбываць размеркаванне. Усё гэта сведчыць пра тое, што размеркаванне з інструмента падтрымкі выпускнікоў паступова ператвараецца ў сродак прымусу. Скажу шчыра, размеркаванне гучыць, як, ведаеш, як абмеркаванне, як прысуд такі для маладых людзей, які, як мы заўсёды ведаем, ніколі не хочуць ехаць кудысьці там працаваць, адпрацоўваць. Асабліва, калі
вучыліся, жылі ў адным горадзе, дзе нарадзіліся. Ну, дакладна. І сёлета гэта гісторыя з абавязковым размеркаваннем ізноў выклікала шквал абурэнняў. Таму вырашылі, канешне ж, гэта абмеркаваць у нас у студыі раніцы з Белсатам. Ці ўсё так страшна? Ці ёсць святло ў канцы тунэлю? Па гэта пагутарам з эксперткай у галіне адукацыі, спадарняй Святланай Мацкевіч. Вітаем, спадарня Святлана. Доброе утро. Ну вось, лето падыходзіць, спыты зданы, дыпломы атрыманы, і што? Нас чакае размеркаванне. Гэта ці такі ўжо гэта адзіны перажытак Савецкага Саюза, які застаецца яшчэ для вось маладых спецыялістаў? Ну, не один. Ну, такая тема, так скажем, не очень веселая, особенно когда закончил уже университет, и надо выходить в свободное плавание. И вместо свободного плавания мы получаем кучу обязательств. Да, и это обязательство надо как-то выполнять. Если хочешь получить свободу, то надо еще как бы заплатить. И, в общем, я думаю, что эта ситуация не очень, так скажем, приличная. Особенно в начале, в середине уже почти 21 века. Да? То есть это такое наследие, которое нам досталось от советских времен, и которое, как мне кажется, принципиально не хотят отменять именно в белорусской системе образования. Але ж вось прапаганда падае гэта як велізарнае блага, і першае месца гарантаванае, там, заробак, правда, там можа быць вельмі маленькі, але першае месца, там нейкія сацыяльныя быццам бы падтрымкі, і жыллё нават даюць, і так далее. А чаму гэта кепска? Ну, вот смотрите, это плохо, потому что это все как бы плановая система, и она, по большому счету, исключает самоопределение самого человека, самого выпускника. Да? То есть не он выбирает и продает как бы на рынке труда свою квалификацию, а получается, что ему как бы продают рабочее место. Да? И хочешь ты или не хочешь, но ты должен работать, ты должен как бы идти туда, куда тебе как бы укажут, прикажут. Да? И вот эта вот вся система, плановая система, да, она уже настолько как бы устарела и не соответствует всем представлениям о современном рынке труда, о том, как человек может себя реализовывать, да. Ну и как бы и тут куча всякой мифологии еще плюс добавляется, да. Мифология, в частности, такая, что типа, ну, во-первых, пытаются навязать, что это благо, да, что тебе как бы благо, да? А хочешь ты, не хочешь это благо, никто тебя про это не спрашивает, во-первых, да. Вот. Ну и во-вторых, как бы там мифология связана с тем, что как бы вот этот миф государства, да, что государство тебя выучило. Государство тебя выучило, и поэтому ты должен якобы отдать свой долг. Вот. Но на самом деле, как выясняется, не совсем государство это выучило, да, а выучило как бы гражданское общество, налогоплательщики. Твои батьки, которые платили на тебе податки. По большому счету оплатили за тебя уже твою учебу. Да? То есть ничего бесплатного, естественно, в стране не бывает, в том числе образование не бесплатно. И как бы и фактически уже проплатили эту услугу за тебя, а ты должен еще почему-то как бы отказываясь от этого еще тоже доплатить. У іншых краінаў таких благаў ад дзяржавы няма, і неяк таксама все добра працуе. Ну, на жаль, на дадзены момант маем то, што маем бедных гэтых выпускнікоў вузаў, якія вымушаны ехаць. Ці ёсць нейкая магчымасць не ехаць тым, хто рэальна хоча не ехаць. Не падабаецца месца, недобрыя умовы, ці яшчэ штосьці. Вось мы можам штосьці параіць тым людзям, ці ёсць яшчэ нейкія магчымасці вылавіраваць у гэтай ситуации? Ну, обходные маневры, как я говорю, всегда как бы можно найти. Можно, например, попробовать перераспределение. Но это там тоже все оговорено уже достаточно точно, как в инструкции, да, то есть закон, кодекс об образовании. Даже самые вот мелкие такие уловки, которые бы хотелось бы избежать, уже как бы предусмотрено и оговорено. И практически вот этого вот обходных маневров найти очень как бы сложно. Да? Ну, единственный способ, наверное, это как бы действительно выкупить свою свободу. Да? Что значит выкупить свободу? Заплатить за то, что ты как бы учился. Гэта яшчэ трэба грошай сабраць, а дарэчы, колькі можа каштаваць вось это выкуп за уласную свободу? Выкуп з няволі. Ну, если честно, я до сих пор толком не могу понять, как это рассчитывают. Там якобы, потому что это бухгалтерия
Это такое шаманство, я бы так сказала, да, шаманизм. Ну, приблизительно где-то в пределах 16-20 тысяч раньше было. Сейчас уже суммы на некоторых факультетах и университетах доходят до 40 тысяч, а то и 50 тысяч. Я б хацеў бы яшчэ две такія рэчы абмеркаваць. Вот я чуў, што і да платнікаў дабяруцца бліжэйшым часам, да чаго гэта можа прывесці, і такое, што увогуле хочуць падоўжыць тэрмін адпрацоўкі і, ну, і для платнікаў, для неплатнікаў, для ўсіх, каб вот яны максімальна... Як гэта можа паўплываць увогуле на лёс тых жа маладых прафесіяналаў і вось на сістэму адукацыі таксама? Ну, во-первых, надо отметить, что это абсолютно никак не решает проблемы рынка труда. Ну, например, там выпускниками невозможно закрыть те вакансии, которые, и те пробелы в экономике, которые сейчас существуют, да, и тот дефицит кадров. Этот дисбаланс всегда был между специалистами и наличием как бы вакансий по разным специальностям по-разному. Вот. Но никогда баланса точного один к одному достигнуть за счет выпускников не удавалось. И поэтому как бы это тоже очередной как бы миф, что через это можно как-то решить вопросы там экономики, сдержать. К чему это приводит лично для каждого человека? Если ты попадаешь в место, которое, на рабочее место, которое не совсем обустроено, ты не получаешь там соответствующей поддержки специалистов, которые тебе не помогают, ты попадаешь в условия, сложные бытовые условия, да, то это вызывает скорее депрессивное состояние. И тут говорить о том, что нужно как-то себя реализовать, там, достигнуть какой-то карьерного роста, ну, то есть это маловероятно. И по последним, в общем-то, по той обратной связи, которая исходит от молодых специалистов, радости от этого как бы мало. Дар'я Святлана, вось мы бачым, што маладыя спецыялісты маюць кучу абавязкаў што да дзяржавы. А ці маюць хоць нейкія правы, калі едуць на гэтае размеркаванне? Ну, льготы, даже льготы некоторые установлены для отдельных категорий студентов, выпускников. И это такая своеобразный, я бы так сказала, клановый подход. Да? Клановый подход в чем состоит? Что, например, если вы принадлежите к семье дипломатов или к семье военнослужащих, или там готовы, являетесь выпускником, принадлежите к особым как бы связям и так далее, то есть это закреплено, что в принципе вы имеете особого рода право на выбор, куда вас могут распределить. Да? То есть вы можете предложить то место распределения, которое есть. Но, в принципе, обходной маневр, один из таких маневров обходных, да, это когда студент сам предлагает, просит своего работодателя, многие студенты работают в процессе обучения, да, официального работодателя, чтобы этот официальный работодатель как бы свое место как бы провел через систему распределения. Одни вузы с этим соглашаются и распределяют одни комиссии, другие могут не согласиться. И сейчас мы наблюдаем, что больше и больше, в общем, идут отказы на такие официальные рабочие места. И, в общем-то, пытаются студентами и выпускниками заткнуть дыры. Напрямую так даже и говорят. Одним словом, мало того, што гэта не свабода, гэта і такі спосаб нейкага як бы рабства. Чалавек ад самага старту разумее, што ён не вольны выбраць свой лёс. Гэта не вырашае праблемы ні Мінадукацыі, ні сістэмы адукацыі, ні сістэмы рынку там, труда, рынка занятасці, так? Але вось не вырашае ніякіх праблем. А давайте вот уявім сітуацыю, што мы зараз з вами можам раз і зрабіць усё, каб было ідэальна. Што трэба зрабіць? Каб вось эта система працавала по-іншаму зусім. Ну, то есть, если перейти от плановой системы к так называемой рыночной системе на рынок труда, да, то по большому счету это означает, что трудоустраиваться каждый выпускник должен самостоятельно, но вузы и другие как бы акторы или субъекты, которые участвуют на рынке труда, они в этом плане скорее консультируют, помогают. То есть работодатель ищет выпускника-специалиста, да, то есть на рынке труда все с точностью да наоборот. Да, то есть товаром является твоя квалификация, да, а работодатель является
покупателем этой квалификации, а не продается не рабочее место, а твоя квалификация, другая совершенно схема работы. И тогда вуз заинтересован, например, в том, чтобы был соответствующий имидж своих выпускников, чтобы можно было в этот вуз больше шло студентов, да, и тогда вуз оказывает как бы услугу, да, то есть переходит от обязательств к оказанию консалтинговой услуги, помогает студенту ориентироваться предварительно, уже начиная там со 2-3 курса, вот в системе рабочих мест, да, чтобы студент понимал, где он может продать свою квалификацию, и как-то стыковал это со своей как бы личной образовательной траекторией, своим планированием карьеры, да, то есть в цивилизованных как бы системах, рыночных системах существует целая система услуг и консалтинга, помогающих студенту трудоустраиваться заранее, заблаговременно и планируя свою карьеру и свой рост. Это гораздо, так скажем, человечнее, я бы так сказала, да, с одной стороны. А с другой стороны, это не исключает самого важного компонента выбора самим студентом и самим человеком и специалистом, куда, собственно, ему, где он может себя реализовать более быстро и более комфортно. Ну, мы ж разумеем, што Міністэрства адукацыі таксама разумее, што гэта не выйсце з сітуацыі. Вось чаму так упёрта вы сказалі, што гэта спецыяльна робіцца? Чаму яны трымаюцца вось гэтага якара, гэтага размеркавання, якое фактычна не дае такога плёну, нават які яны бы пажадалі? Чаму нельга проста змяніць гэтую сістэму, каб, ну, в принципе, всем было бы лепей, не? Ну, тогда не нужно Министерство образования вообще. Да, он как субъект исчезает в этой ситуации. Я не думаю, што прям уже нам не патрэбнае Міністэрства адукацыі, таму што ёсць яшчэ шэраг іншых пытанняў, якія яны вырашаюць. Потому что изменяется схема управления. Понимаете, не кто-то вам указывает, куда ты что должен идти, да? Кто-то за тебя как бы принимает решение. Ведь эта система, чем она как бы плоха, да, авторитарная? Потому что она постоянно внедряет в умы молодых людей, да, что за тебя кто-то решает. Не ты сам решаешь. Вести, мы тебе размеркуем, да. кепское это место. Такое да? Продление своеобразного такого инфантилизма, да, взрослый инфантилизм. Есть такое как бы явление, да, то есть за тебя сначала решала мама-папа, теперь за тебя решает там государство. Для некоторых это, наверное, даже такая опция устраивала бы, да, вот, но не для вот как бы прогрессивных, свободных людей. Рынок в этом плане дает как бы свободу. И рынок резко противоречит вот тем авторитарным как бы замахам. И мне кажется, что эта система сохраняется исключительно, как бы, как вам сказать, по принципу, да, вот принцип. Вот не можем мы это отменить. Это фактически Беларусь единственная страна, которая сохраняет эту систему распределения, в отличие от всех других постсоветских стран, да, где это было. У меня своя есть гипотеза. Я думаю, что просто есть пэўная палітычная воля, ось нехта там один, ці іх некалькі уяўляюць, о, гэта вот павінна так быць, мы так будзем уплываць на моладзь там і гэтак далей. І гэта існуе. Яно не таму, што эфектыўна, неэфектыўна. Мне здаецца, гэтымі катэгорыямі там ніхто не разважае. Просто вот хай так будзе, а на што нам там, як з балонскім працэсам было, а навошта ён? Столькі до гэтага падыходзілі, у выніку вот не. І наша сістэма адукацыі сёння пазіцыяніруецца прапагандай як нешта грандыёзнае, а на самой справе моладзь пры малейшай магчымасці выязджае. Ну да, дают понять, кто принимает решения, кто главный в этой системе. Да? Даже когда возникают в системе образования какие-либо конфликты, нестыковки там, и так далее, ну, мы уже имели такие как бы образцы и случаи, когда этот конфликт вдруг разрешает непосредственно, так скажем, одно из главных лиц. Да, и которая дает понять, что это я принимаю решение здесь, а не кто-то. А ці ёсць нейкая статыстыка, якая кажа пра тое, колькі вось гэтых выпускнікоў размеркаваных потым застаюцца працаваць далей на гэтых месцах, а колькі з'язджае? Ну, я, к сожалению, такой статистикой не располагаю. Да. Я знаю только, что где-то около сотни человек отказываются от распределения и переходят на систему выплат. Да? Но иначе я еще и раньше это называла как система, так скажем, государственного рэкета. Да? То есть это фактически за одну и ту же услугу идет двойная плата. Да? Сначала за эту услугу оплатили налогоплательщики,
за тебя, да, на одних условиях, и ты поступал в вуз на одних условиях, а потом вдруг с тебя требуют еще по второму разу заплатить за эту как бы услугу, да. То есть это как бы такой подман, да, такой обман и попытка навязать, ну, то есть нагнать тумана. А можа все-таки нешта змянілася з савецкіх часоў? Можа быць, нейкія іншыя крытэрыі зараз яны выкарыстоўваюць там тыя, хто арганізоўвае размеркаванне, каб неяк рацір, я не ведаю, як это пасеяць, сегрегировать, адабраць сабе гэтых студэнтаў? Ці все по-ранейшаму вось... Понимаете, вот эта система, она вызывает кучу напряжений для всех. И для вузов. Вузы вместо того, чтобы учить, да, они начинают и заниматься непосредственным повышением качества образования, они начинают заниматься тоже поиском работодателей, которые для того, чтобы пристроить студента на то или другое рабочее место. Да? То есть это не обязанность вуза, по большому счету, должна быть. Да? Вуз должен заниматься своей главной работой, то есть обеспечивать как бы квалификацию. А уже вот рынком труда, как бы это инфраструктурой, как это должно студент идти до рабочего места и так далее, этим должен заниматься, собственно, ну, это сам рынок, как бы, да, само саморегулирование должно осуществляться. Вот. Но и поэтому, как бы, пока прелести вот в этой системе я особо не вижу, хотя не исключаю, что такая опция для некоторых может быть. Да. Я вось думаю, што тое, што абмяркоўваецца зараз размеркаванне таксама для платных спецыяльнасцяў можа моцна ударыць па гэтаму сегменту агулам платнага навучання, таму што я ведаю, што шмат хто паступаў на платны менавіта, каб уже не паріцца, пазбегнуць гэтай адпрацоўкі няшчаснай. Вось якія ваши прогнозы на гэты конт? Ну, я думаю, что это будет скорее приведет к тому, что будет идти сокращение поступающих в вузы. То есть набор будет сокращаться, потому что, по крайней мере, студенты, абитуриенты могут и сохраняют за собой вот это вот право выбирать, куда им идти, на какую форму платную и так далее, да, или неоплатную, и на какую специальность. Будут выбирать зарубежные вузы, будут уезжать. И как-то там пропаганда не работает, не показывает, как здорово, какое у нас самое хорошее в мире образование. Реальность, она совершенно другая, и я думаю, что определенная чувствилка или, так скажем, чуйка, куда и как идти, и какие последствия могут быть на этом рынке у абитуриентов сохраняются, и у их родителей тоже. Зразумела. Ну что ж, великий дзякуй, Светлана, что пришли до нас и дапамаглі нам все-таки еще раз поглядеть у заганы гэтай системы размеркавання. К сожалению, не весело, не веселое утро. Ну, не веселое, але тым не менш гэта атрызляе. Гэта робіць цвярозым наш погляд на тое, для чаго вучыцца, дзе вучыцца, як потом працаваць. Экспертка ў галіне кіравання адукацыі Светлана Мацкевіч пра болей перспектывы размеркавання распавяла толькі што ў нашай праграме. Ну, а вось ёсць прыклады таго, што глыбінка не заўсёды бывае вось такой нецікавай і неперспектыўнай. І акурат гэта тэстуюць вядоўцы нашага новага цыклу, нашай новай праграмы падляшскіх вакацый. Таму яны не чакаюць ніякіх пастаноў, ніякіх камісіяў, а самі едуць проста ў глыбінку. Dziś będziemy katać na herce. Herka? Herka, tak, tak. To wielmi dobry koń, sportowy koń. Tak, podotykajcie rukami. А як ви увогуле почали займатися конями, гэтым бізнесом, як це назвати? Moje marzenie było zawsze mieć swoje konie. I tak najpierw подумал, как научиться, no to давай купим 2 тарпаны, будем тримали, не надо треба. О, не, одного тарпана. Одного тарпана. А я сказала, А что тарпаны буде. Тарпаны Треба 2 тарпаны. To takie mniejsze konie, one kiedyś dziko żyli u nas w puszczy. Czaperche ta rasa nazwana jest konik polski. Ale konik polski nie tylko żyje u Polszy, ale tarpany też żyją na Białorusi. No i tak zaczęło się wszystko pomaleńku, nie? Jeden bolszy koń, drugi bolszy koń. Czapery mają swoich 14 koniej. No ale dobra, my tu gadku, a ty musisz kozbojem dziś być. Dawajcie, zachodź. Покататься крышку.
Ну, я, конечно, чим ближе, тим більше хвилююся, бо моє Nie досвідчення boisz się, nie, з Denis, все конями буде такое. добре. А ти боялася перший раз? Trochę, ale nie możesz bać się konia, потому что koń będzie odczuwać, że nie ma u jego takiego silnego wodziciela. Trzeba być z koniem takim, że ty nawet jak nie wiedziesz, to wiedziesz, co robić. Op, I łapaj się. o tak, wsio, уже. Ma potencjał. Będzie dobrze, myślę. Inne zrobię ćwiczenie. Wyciągaj nóżki Jak się nie będzie bał. i teraz luźno całe kółeczko paroidziem. Seka, ty patrzył konia, jak koń chodzi. Dawaj jedną ruczku na kask położy. Dobre, nie odchylaj się do zadu. O tak, i drugą ruczku położy na kask. Разом? Razem, Razem. Dawaj. Dawaj, Nie boi dawaj. się. Najwyżej będziesz łapał se. O tak. O, super. I co? Страшно. No ja na pierwszej lekcji tak samo miałam. Takie zadanie, że tylko trzymać Jeszcze równowagę. strasznie. I nie boisz się. Co? Уже? Легчej? Nie, straszно, straszно. Straszne? Straszно wyrубає. Odważny, bardzo Wielmi odważny. odważne. Bo mimo tego, że się boi, to próbuje super. Добре, Super. Będziesz kowbojem. Super. Bardzo dobre. No pięknie. Дякую тобі, Super. No, Dziękuję super, wam. naprawdę super. Дякую. Czekaj, to tak nieładnie. Вельми, вельми такі враження по куль пережити треба. Będziesz kowbojem. Ale czuł się z każdym takim kółką bezpieczniej. Так, так, так. i o to Дякую chodziło. тобі, Херка, дякую. Dziękuję wielki. Fajnie, nie? No. Тепер мушу zostać ковбоєм правдивим. Nie masz już wyjścia. Выйсце заўсёды есть. Цалкам падляцкія вакацыі глядзіце на Белсаце штонядзелю, а таксама вы можете адшукаць гэты проект на канале Белсат Лайф. А, Ютубе, конечно ж. А што адшукаў у сацыяльных сетках для нас Андрэй? Андрэй, гэта пытанне. Я шукаў і знайшоў для вас, як для мяне гэта, спадзяюся, стане жартам стагоддзя, але спачатку невялічкая загадка. Вайна Антонаў, Бузова, чырвоная зелёная Беларусь. Што гэта такое, пра што, як вы думаеце? Віцебск. Абсалютна правільна, гэта Віцебск. Так вот апісаў славянскі базар у Віцебску наш калега Александр Кнырович у сваім аўтарскім артыкуле. Ён піша, што агулам адчуванне вось гэтай безвыходнасці і пошласці яго не пакідала. Як і мяне, я паглядзеў адкрыццё, паглядзеў некалькі канцэртаў. І што там мы бачым? Змяшаная ў адным флаконе ваенны патрыятызм, дыскатэка 80-х, расійская непрыхаваная ваеншчына, замшэлая папса цудоўная, якую мы абажаем. Все прыемнае. І Не абажаю. і такая ж пластмасавая псеўдабеларускасць. Было так, як я сказаў, але давайте паглядзім, што казаў адзін з арганізатараў насамрэч, што яны хацелі, што яны планавалі. Кавалачак інтэрв'ю, увага на вашем экране. Проработали запрос наших зрителей. Они очень хотели, чтобы Мадонна приехала на Славянский базар. Мы, как организаторы, готовы привезти Мадонну. Более 4000 условных единиц будет стоить билет в амфитеатр. Я думаю, что если найдутся зрители, то есть все шансы. над этим вопросом. Поверьте, у нас компетенции для того, чтобы привезти, достаточно. Що скажете про Мадонну? Паглядзеў бы я таксама. Ну, гэта Запытали быў бы бы Мадонну спачатку, я Мадонна думаю. славянка тоже? Я не ведаю, но глядзіце, вот, бачите, хотели запросить Мадонну, але приехала Ольга Бузова. Ну, трошки розніца. И розница есть, признаем, что розница есть. Добра, ідзем далей. Адна з карыстальніц тиктоку падзялілася відэа незвычайнай згушчонкі вытворчасці глыбоцкага камбінату. Вы такога яшчэ даклада не бачылі. Аўтарку збянтэжыла кансістэнцыя згушчонкі, бо на яе думку яна была занадта вадкая. І ў каментарах да яе прыйшлі і патлумачылі, што да чаго. А справа ў тым, што там, у глыбокім, пачалі выпускаць згушчонку, у якой наўпрост няма цукру. Вы просто уявіце сабе, няма цукру. І вось на ваших экранах вы глядзіце, як гэта адбываецца. У гэтым жа малацэ цукар замяніў іншы. Это расліны падсалодвальнік, гэта стэвія. Вот звычайна гэта робіць для зніжэння калорый, але... Слухай, на самой справе вось такая згушчонка вадкая выпускалася заўсёды, называлася она, як гэта называецца, канцэнтрыраванае млеко. Але не, гэта іншае, бо яно все ж таки салодкае, канцэнтраванае безумоўна, малако, да. яно просто малако. Все-таки вот А это вот солодкое. карамелизованное Так млеко, что это вот тут это вот не всё от так цукру, просто. да? Ну так, але галоўнае, што ось гэтай у барацьбе паміж глыбоцкай згушчонкай і якой другой, нагадайце?
Рогачевской, пробачьте, да, можно придать анафеме. Что-то тут такое, да. отбылося такое. Ты Да. белорус? Поставили коску, а не кропку, бо сгущенка новая. И... А теперь я уже не сгущенная. Вот в чем проблема. Сгущенная, новый крок маркетологов. Рвите интернеты, хлопцы. Гэта, да, гэта даволі по-сучасному. А теперь я зноў хочу вас запытаць, як думаеце, які самы сучасны горад Беларусі станам на сёння? Я думаю, Минск. Старые дороги. А может быть так, але гэта Мар'їна Горка, бо там цяпер можна пазнаёміцца з сістэмамі сучаснага струннага транспарту. Вось пра што я глядзіце. Іх распрацавалі Ого. у нас, у Беларусі, толькі сабе ўявіце, у Мар'їнай Горцы. І туды можна з'ездзіць нават і паглядзець, і ёсць на што. Да прыкладу, ёсць экземпляр, на якім будуць хутка ездзіць госці з Шарджы. А гэтыя апараты адвезуць у Эміраты. Таксама можна зразумець там у гэты музей, ці як яго назваць, прынцып гэтай працы і паглядзець вот гэтыя сучасныя стэрэатыпы. Можна нават пракаціцца на ўжо існуючай сістэме, Unilight яна называецца, такая падвясная дарога, напэўна, адзіная, ну не напэўна, а дакладна адзіная ў нашай краіне. Звычайна, ў шмат якіх краінах, калі ёсць такія дарогі, яны вельмі добрая турыстычная атракцыя. Заўсёды турысты катаюцца на такіх рэчах. Таму все турысты у Мар'їну Горку, калі ласка, ёсць у вас новы атракцыён беларускі. Слухайте, але я вот чуў, што гэта не зусім такое... Я таксама чытаў, што гэта насамрэч не практычна. Трошкі фейкавая але гэта трошкі гісторыя. фейкавая гісторыя, але яна ёсць, как бы, ну, прыехаць, паглядзець, пакатацца. А ў мяне ёсць яшчэ прапанова ўспомніць яшчэ адну інфанагоду, якая бударажыла нашыя соцсеткі прыкладна з месяц таму, але тым не менш застаецца актуальнай і сёння. Вот так я одета. По-спортивному. Какие-то два урода просто подошли ко мне ссать. Начали меня хватать. У Расіі пачалі крымінальную справу супраць беларуса Алекса Леслі, вядомага як секс-коуч. Ягоныя паслядоўнікі мужчыны хадзілі па вуліцах і па камандзе свайго настаўніка дамагаліся дзяўчат. Ко мне подходит мужик, говорит, давай познакомимся, подходит очень близко и трогает меня за попу. Он сильно сжимает мою попу, разворачивается, и я вообще не понимаю, что происходит. Он разворачивается, я вижу, что его снимает его друг. Агаломшаныя дзяўчаты распавядаюць, што некаторыя з гэтых мужчынаў наўпрост прапаноўвалі ім заняцца сексам. У гэты ж час іншыя здымалі ўсё на камеру. Сярод пацярпелых былі і непаўналетнія. Я устала бояться и купила перцовый баллончик, потому что ходить по улицам больше небезопасно. Это новый тренд, который снимают мужчины. И да, на сумке сегодня должен быть не лабубу, а баллончик. И дело тут не только во мне. Я уже видела триллер с такими же историями девушек. И решила не молчать. Гэтыя вулічныя дамаганні былі часткаю трэнавання для мужчынаў. Кожны вучань пікап-курсаў Леслі павінен быў падысці да 30 дзяўчат, схапіць іх за ягадзіцы і прапанаваць секс. Масавыя скаргі ад дзяўчат не спынілі трэнера з пакушэння. Наадварот, Леслі толькі насварыўся на сваіх паслядоўнікаў за тое, што яны паводзіліся занадта сціпла. Саміх пацярпелых ён назваў скаржніцамі і заявіў, што, цытата, яны проста хайпуюць, а ён, зноў жа цытата, адзін змагаецца за правы мужчынаў. Что я говорил? Подойти, взять за задницу, ввести в туалет. А так как вы не завершили этап, они недовольны. Вы должны были каждую увести в туалет и там поэтому исправляйте свои ошибки. Адметна, што Леслі не хаваецца ад праваахоўнікаў. Учора ў сваіх соцсетках ён напісаў, што праляцеў у Расію і, нягледзячы на крымінальную справу, не быў затрыманы. Ну, ёсць нармальная назва гэтага, не там нейкі пікап, ці што гэта просто харасмент, гэта просто дамаганне, і за гэта рэальна можна трапіць у цывілізаваных краінах у турму, і таму то, што Леслі у Расіі не пасадзілі, ну, гэта просто паказвае пра ўзровень правасуддзя. Што рабіць, як бараніцца ад гэткіх пікапераў, не даць сабе ў крыўду? Вось мы вырашылі абмеркаваць гэтую тэму і запрасілі выбітную экспертку у гэтай галіне. Вольга Аланеўская, якая трэнерка УНДО, феміністка, таксама. Воля, тэма гарачая, я думаю, што яна ўсплывае вельмі часта акурат улетку, хіба што, мне падаецца, найчасцей такі высып такіх тэмаў мы бачым. Вось, як ты ставішся вось да такіх прапановаў псевдаблогераў, інфа-цыганаў, як яшчэ іх там называюць, якія проста робяць ваду з мозга на маладым хлопцам? Яны іх знаходзяць, гэтых паслядоўнікаў. Я скажу в шоку, што ў 21 стагоддзі наши хлопцы ведутся на такой развод, скажем щиро. Я очень негативно к этому отношусь. И думаю, что это не случайно, что все-таки есть последователи, которые выбирают
практиковать техники, манипулятивные техники, техники, которые могли бы, они считают, те, кто практикует, помогли бы мужчинам, тем, которые хотят доминировать, или тем, которых иногда, скажу так, которые ботаны, но в жизни не хватает вот этой отваги, навыков общения коммуникативных, чтобы общаться с женщинами и с другими людьми на уровне консента, согласия, с помощью власти, иерархии, насилия. Потому что, когда говорится, что это так называемый пикап, это домогательство, это чаще всего манипулятивные психологические техники, а манипуляция — это форма психологического насилия, если говорить уже так глубже пойти. А как вы думаете, чаму мужчыны, которые вядуцца на гэтыя тэхнікі, не знаю, там вучацца гэтаму ідуць, чаму яны лічаць увогуле гэта дапушчальным? Потому что это одобряется в обществе, потому что вот эта токсичная мускулинность, если говорить, оперировать такими популярными фразами, основывается на том, что я буду немножко вне власти, немного вот в этой норме, системе, которая как будто диктует как надо, но при этом я хочу немного вырваться из нее, чтобы показать, как я умею, как я могу, сколько у меня силы, сколько у меня возможностей, что зачем говорить, если я могу продавливать либо мягко в помощи каких-то эмоциональных качелей, либо уже так физически, когда я просто начинаю трогать кого-то, либо входить в какую-то физическую сферу общения. Шмат хто кажа, што гэта просто звычайны флірт, з чым я асабіста, конечно, не пагаджаюся. Але вось ці мы можам правесці такую відавочную мяжу паміж фліртам нармальным, які існуе паўсюль ва ўсім свеце, і менавіта гвалтам, тады калі жанчына адчувае, што перайшлі яе асабістыя межы. Флирт — это весело. Чаще всего, если мы флиртуем, то есть азарт и интерес. И когда два человека флиртуют, либо более чем 2, 3, 4, чувствуется, если кто-то выходит из игры, то второй человек останавливается. В ситуации эмоционального или психологического насилия, физического насилия второй человек не слышит «нет». Он начинает продолжать и не учитывает, нету активного согласия, нету вот этой вот игры и удовольствия, а есть желание продавить и показать, что я, например, выше в иерархии, я покажу, как надо, я тебя научу, а не услышу, не спрошу, как хочешь ты. То есть в этом отличие. Меня вот в этой всей истории удивляет то, что и полицейский, который там прымаў заявы ад гэтых дзяўчат, там маскоўскі нейкі паліцейскі, типа, а что тут такого, як бы, да, такая реакция была. Мужчыны прыходзяць, каментарыі пишуць там, да, а что, нормально, дзяўчата самі гэта хочуць. Што гэта кажа ўвогуле пра мужчыну, вот, которые так пишуць, і чаму яны апраўдваюць такія паводзіны, як з гэтым змагацца, самае галоўнае? Мне кажется, что те, кто говорят, это нормально, это тоже доказывает, что нету таких качественных, адекватных примеров, например, из семьи, из близкого окружения, которые бы говорили о том, что как можно строить отношения, как можно общаться не только с девушками, но и с детьми, со взрослыми, с мужчинами другими, что общение — это не про насилие, общение — это про уважение, про контакт, про то, что я не только продавливаю, но в том числе прежде всего я слушаю и задаю вопросы. И когда люди говорят, что или полиция, милиция говорит, что нет, это нормально, скорее всего, это такой же стиль поведения не только в отношениях романтических, псевдоромантических. Скорее всего, эти люди себя ведут, будучи, исполняя власть на своих уровнях на работе. То есть это все взаимосвязано. То есть люди, которые продавливают это и говорят об этом, что это норма, они ведут себя так же, потому что сложно брать примеры, потому что примеров очень мало. Тым не менш, дзяржава вось гэту культуру гвалту яна падтрымлівае, у тым ліку вось сама вся гэтая ідэалогія рускага міру, яна таксама базуецца, яны кажуць, што гэта традыцыйныя каштоўнасці, але мы таксама разумеем, што вельмі часта пад гэтымі традыцыйнымі каштоўнасцямі хаваецца у тым ліку гвалт.
Но так построена система власти. Если я не буду доминировать или я не буду диктовать правила, то правила будут диктовать мне. Да? То есть это, если говорить про русский мир, это там 3 отца, 3 бога, и это начиная с бога на небе, заканчивая богом в семье. Точно так же потом это переносится мальчики, которые растут в такой семье и видят, как папа, который есть, нет его, общается со своей мамой и видят, насколько это все в униженном таком формате, переходит потом на общение с женщинами, которые точно так же продавливают эту женщину для того, чтобы показать, что я властвую, но не вижу тебя как женщина, не понимаю, что ты любишь, какие у тебя эмоции, я просто хочу обладать как вещью. Мы разумеем, што змяніць цалкам і вельмі хутка сістэму мы не можам. Што мы можам рабіць, гэта выбудоўваць уласнай межы нейкую абарону ад гэтага ўсяго. Вы прэзентуеце сістэму ВНДО, гэта вядомая ў свеце сістэма жаночай абароны, так у такіх незвычайных і непрыемных сітуацыях. Нейкія парады ад вас. Вось я, дарэчы, калісьці хадзіла на курсы антытэрарыстычныя. І там была такая парада hide, run, hide, fight, run. Ці штосьці такое. Это была сістэма. Ці ёсць штосьці падобнае у вас такое, што рабіць у сітуацыі, калі ты трапляеш у неадназначную сітуацыю, відавочна, што яна нарастае, куча эмоцый, і як абараніць сябе дзяўчынам нам у такіх незвычайных. Доверять себе, не думать, что я должна подстроиться и то, что быть вот такой хорошей, удобной девочкой, если мне становится неприятно, я должна улыбаться, а наоборот, делать шум, отвечать, обращать на сигналы в теле, которые точно появляются, когда появляется дискомфорт. И прежде всего не бояться говорить и озвучивать, а делать вид, что все хорошо. Вот это вот терпеть, мне кажется, это не только про такой социальный конструкт вообще, но прежде всего это про конструкт у женщин, чтобы терпеть, потому что скоро все изменится, скоро будет лучше. Но если я начинаю входить вот в это терпение, то важно как можно быстрее из него выходить, действовать. Вот я ведаю ушу, карате, там что там, краун-мага, там джиу-джитсу, а вендо. Что гэта такое? Вось які галоўны прынцып, чаму ён адрозніваецца, чым адрозніваецца ад іншых систем самообороны? Это такой вид феминистской самообороны, который основывается на 3 элементах. На работе с голосом и с телом, чтобы уметь заявлять о себе, чтобы чувствовать свои границы, на работе с психологической защитой, про то, чтобы как выходить из таких ситуаций коммуникации, когда уже кто-то проверяет эти психологические границы. И 3-й элемент — это работа с физическими приемами. И самое главное, чем отличается вендо от боевых искусств, это не вид спорта, это метод самообороны, который является такой превенцией, то есть противодействием насилию. Не в ситуации, когда это уже произошло и что делать, но больше про то, как не допустить, как именно реагировать на самых первых этапах. Казалі на прыкладзе пратэстаў у Беларусі, што жаночы крык дэмаралізаваў сілавікоў. І гэта вось акурат адна з асноваў ВНДО, што жанчына мусіць працаваць голасам. Як казаць так, чтобы цябе пачулі і чтобы спыніць гвалт? Прямо, уверенно и громко. То есть не бояться своего голоса, не стесняться. Очень часто уже 14-летние, 13-летние девушки стесняются себя, своего голоса, того, как они себя позиционируют в кругу других людей. Поэтому шумные женщины никому не нравятся, потому что шумные женщины привлекают на себя внимание. А в мире, где намного больше мужчин, которые правят и хотят управлять благодаря таким пикаперам разным, то шумные женщины, они все-таки являются воплощением силы, а сильные женщины — это конкуренция, может быть. Вот, слухай, я вспомнил своих 3 дочок, и у жонки не скажу, что про моих такі нейкі такі высокі жалезны голас, гэта пяшчотныя жаночыя галасы. Як ты вучыш усё-такі жанчын, дзяўчат, вось, ну, як навучыцца, каб твайго голаса, нават калі ён пяшчотны і тоненькі, все-таки послухаліся і звернули увагу, а може навіть і забоялись. Ну, ось ситуація така, я кажу, ой, ну, не треба, калі ласочка, не треба, став мене ў спакой. Як сказаць гэта так, каб другі бок пачуў, што ты сапраўды не хочешь гэта? Сказать так, как умеешь. Смысл не в том, чтобы сказать так, чтобы кто-то оценил или оценила, да, ты классно говоришь, вот в этом сила. Сказать своим голосом, но так, что я сама верю в то, что этот человек не имеет права ко мне подходить. Скажи ты, як бы ты гэта сказала?
не подходи, отойди, отстань. Не трогай. То есть смотря в лицо, не улыбаясь, что нету в этом шутки, что я сейчас не играю. Вот я говорила, что флирт — это про такую игру, что я сейчас не хочу с тобой играть, я сейчас серьезно, я однозначно, я говорю так, что смотря в лицо и убираю улыбку, потому что улыбка — это тоже про то, чтобы приукрасить отказ. Но когда я отказываюсь всем своим телом, всем своим лицом и одним словом. У меня есть одно питание до наших глядачек. Дорогие женщины, ці ви сустракаліся з такими ситуаціями, ці удалося їй вийти? Калі ласка, напишіть у коментарях, ми обов'язково гэта прочитаем. А у Анатолія, напевно, є так само питання. Так, у меня есть пытание. Ну вот, допустим, да, вот ситуация там. Нейкі хлопець, нейкі знакі павагі, там увагі. Як зразумець, як його распазнаць, што гэта не прынц, што гэта, ну, яго не хорошае нейкія там памкненні, а ён гэта пікапер, ён маніпулюе. Як вот распазнаць гэту маніпуляцию? Ну, прежде всего, это, опять-таки, обращать внимание на свои ощущения в теле, задавать ему также прямые вопросы, не вестись только на его вопросы, которые он манипулирует. Например, когда говорит, ты можешь быть интересной или только красивая. Например, вот такая фраза, которая может зацепить, чтобы доказать кому-то, что я все-таки могу быть интересной. И такие, когда, с одной стороны, мужчина, с одной стороны, проявляет интерес, а с другой стороны, там, замораживает общение и пропадает на несколько дней. Либо когда дарит очень яркие эмоции, а потом ни с того ни с сего становится холодным. То есть это про то, что не я что-то сделала не так. И, например, может быть, не то сказала, не то ответила, и поэтому со мной так холодно обращается. Только про то, чтобы обращать внимание все-таки, что мне делает этот человек, когда я, например, становлюсь для него удобной, либо неудобной, насколько этот человек слышит меня, мои желания, либо, например, мы приходим в ресторан, и меню выбирает только он, и не спрашивает, а что я люблю, например, или что я хочу съесть, либо куда мы хотим поехать в отпуск, а планирует супер отпуск, но при этом не задает никаких вопросов. Вольга, паколькі мы хочам, каб наша праграма была таксама максімальна практычнай. Мы зразумелі, мы цвёрда сказалі, не хочу, адчапіся ад мяне, ідзі адсюль, не слухаецца. Пачынае далей дамагацца, суне рукі туды, куды нам непрыемна. Я памятаю, сама калісьці была ў такой сітуацыі, дзе недзе ў транспарце, там ты адчуваеш, што якая рука там паўзе па тваім сцягне. І я памятаю, як у мяне такая была першая рэакцыя, што мне марозіць ад гэтага. Як зарэагаваць яшчэ і фізічна целам? Ці ёсць нейкія прыёмы вось менавіта з ВНД, што можна зрабіць вельмі проста, але каб гэта было эффектыўна? Очень важно выйти из такого состояния заморозки и стыда, потому что кажется, что я что-то не так сделала, это моя вина, что меня трогают. На самом деле могут быть разные приемы, быстрые, начиная вот просто или не просто для некоторых от крика, от того, чтобы делать шум, я не вижу, озвучивать, что происходит, называть, чтобы выходить из этого табу, что нельзя говорить про то или неприлично, что меня кто-то трогает за ягодицы. Но это же стыдно. Мужчина, перестаньте. Например, да, сказать это громко. Либо, если происходит уже физическое состояние, что нету других выходов, перейти к физической самообороне. То, чему я учу на ВНДО, я не говорю про атаку, что я никого не хочу бить. Но если кто-то будет нарушать мои физические границы, я могу защищаться, я имею право защищаться. И об этом важно помнить женщинам, что для того, чтобы себя защищать физически, не надо года тренировок, можно познать несколько приемов, например, или несколько десятков для того, чтобы можно было воспользоваться ими, если есть такая потребность. Две подказки, что за приемы, и мы, конечно, запрашаем наших глядачек обовязково погуглить, где можно знайти курсы ВНДО, альбо в интернете, напевно, так само можно поглядеть некие инструктажи. Что сделать в такой ситуации? Шматлюдно, кто-то там Выбирать очень слабые или чувствительные места на теле человека, они всегда доступны, это всегда лицо, это всегда... Каптюрами? Например, вот особенно если у кого хороший маникюр, длинные ногти, это то, что добавит эффекта. Все изгибы тела, там, локоть, руки, кисти. Пахи. Да, но чаще всего, если это мужчина, это будет первое место, которое мужчина будет защищать. Об этом тоже стоит помнить. Так что лицо всегда открыто. Я всегда рекомендую выбирать тогда лицо, потому что человек переключается на то, что закрывает веки, защищает себя, и есть возможность в это время убегать. Не ждать, как в фильме «Матрица», там, что сейчас
сейчас будет борьба на несколько десятков минут, а больше про то, что моя цель не бороться с этим человеком. Я хочу жить свою спокойную, безопасную жизнь и хочу быть в кругу тех людей, от которых мне не надо защищаться. Поэтому если в моем окружении есть такой опасный человек, если это улица, дом, я стараюсь не думать, как ему отомстить, а думать, стараюсь свою энергию направить туда, как оказаться в безопасном месте. Поэтому, если я защищаюсь, то ухожу. Па статыстыцы найбольш гвалтаўнікоў гэта людзі з нашага найбліжэйшага атачэння, так? Да, это чаще всего. То есть, если говорить про 10 случаев насилия, то 8-9 случаев из 10 это будут те, кому мы доверяем. Это люди из первого круга, второго круга, либо третьего, но все равно мы их знаем как-то более-менее. А як потрапить на курсы твои, ну, в Варшаве, так? Они в разных городах Польши. Можно, я чаще всего в Кракове провожу, но при этом можно и в Варшаве. Есть также другие тренерки, которые живут в Варшаве, которых я когда-то обучала, в Гданьске. А в Беларусь? В Беларуси сейчас нету ни одной тренерки. К сожалению, насколько мне известно, уже последние 5 лет не проводятся никакие тренинги по вендо, но я уверена, что они вернутся. Дзякуй вялікі, Вольга. Гэта была вельмі карысная размова, вельмі важная. Мы, жанчыны, мусім ведаць, як абараніць сябе ў неадназначных сітуацыях. Ну, я так скажу, што было і мне вельмі карысна пачуць, вось, і зразумець, нават як сваіх дзяўчат навучаць, ну, нема трэнерак побач, то, можа быць, я змагу ім расказаць, як праводзіць рамкі дазволенага, як быць прыемнай, але, ну, дакладна казаць, вось тут я не хачу. І гэта найлепшая роля, якую можа взяць на сябе сапраўдны бацька і сапраўдны мужчына, які не мусіць быць гвалтаўніком ці агрэсарам. Дзякуй вялікі. Ольга Ланеўская, трэнерка вендо, феміністка, была нашай госцю, і спадзяемся, што вы не будзеце патрапляць у такія сітуацыі, а нават калі здарыцца, то цяпер вы ведаеце, што рабіць. А мы давайте з вами трошки падсалодзім гэтую раніцу. Знаёмімся з майстаркою пасцілы. Так, з трускаўкай, як замаўлялі. Зручнай упакоўкі. Цудоўная якая. Ой, дзякуй вам. Каб мець перахвост на працу. Колькі яна можа захоўвацца, вы казалі? 6 месяцаў. 6 месяцаў. У цёмным, прахладным месцы, сухім. Але я думаю, што мы з'едзім за один раз. Але вялікі вам дзякуй. Пастыла, як я кажу, это той же сухафрукт. Сходнія славяне заўсёды рабілі шмат загатовак. Былі і Украіна, і Беларусь, і Расія. Зафіксаваныя звесткі пра пасцілу здесь адносяцца до 15 стагоддзя. Это город Коломна. На наших землях это таксама было распаўсюджана, але так схавалася, так сказаць, па вёскам. Люди вяртаюцца да яго, таму што гэта натуральна. Натуральна ёсць натуральнае. Яблыкі вельмі шмат, і гэта спрыяе, і выбар добры, і іх круглагадзічна можна набываць. Я люблю на базары, мне падабаецца атмасфера, там прайціся, выбар файны. Этих дзядулек, бабулек паглядзіш такое. Ну, сапраўднае такое жывое жыццё, так. Дачка любіць, яна далей жыве, і таму яе ці прысмакі вельмі падабаюцца. Тым больш, это дзеці малыя вельмі любяць. Там вот, калі, конечно, прывучыш дзяцінства такім прысмакам, то будуць значна здаравей. Пасціла захоўваецца, перакладаецца пергаментам і захоўваецца ў такіх вялікіх пластыковых кантэйнерах. В такім прахладным цёмным месцы. Зараз у меня это у калідоры. Калі казаць пра кліента, калі для яго это важна, натуральнасць, здаровая еда, так, конечно, тады пастыла смакую. Чому я выбирала пастылу? Потому что это, ну, то, что я казала, от природы это мне близко. Это моя каштоўнасць. Семья, природа. Природа – это природа равно кветки, лес. Без этого не могу. Вельмі сумую по своему лецішчу, где такая яблоня, ой, такая яблоня шикарная.
Я просто мушу виказати свою незадоволеність. Наступним разом кондитерку одразу в студію. Треба покаштувати, перевірити, ці сапраўды добре, гэта пасцілаць. Я так само хотел сказать, что вось пакуль ішоў гэты сюжет, мы тут абмяркоўвалі, што такія рэчы нам трэба прыносіць сюды, адразу ў студыю. Пакуль відэа не перадае яшчэ смакі, трэба заклікаць. Адзінае, што мяне цішыць, што праз гадзіну мы убачым сакрэты і хітрыкі прыгатавання пасцілы ў нашым эфіры, так што не пераключайцеся. А што прыгатаваў для нас Андруша сёння? А я пачытаў каментары нашых шаноўных гледачоў. Нагадаю, мы сёння спыталі ў іх, як ім надвор'е, што адбываецца ў Менску, ці закранула іх залева, і пішуць такі, што безумоўна закранула. Лие амаль кожны дзень, навокал дарогі размывае, ветрам валіць дрэвы і все такое, все тое, што мы бачылі на відэа, все тое ж бачылі і нашы дарагія сябры. Хачу сказаць, што нас глядзяць у Менску, Заслаўі, Горадні і Баку з намі на сувязі, і вось з Баку пішуць плюс 36, усё сохне, пра што вы тут размаўляеце, я не магу зразумець, пра якія дажджы. Экспартуйце нам трошачкі вашага сонніка, калі ласка, з Баку. Нашых чытачоў вельмі зацікавіла апошняя тэма харасменту, так, як это правильно назваць, і разгарнулася просто шыкоўная дыскусія, але ўсе сходзяцца ў тым, што, безумоўна, трэба даваць фізічны адпор усім, хто гэтага заслугоўвае. І пытаецца нават, ці цяжка даць пікаперу ў морду. Ну, напэўна, трэба, цяжка, не цяжка, невядома. Дзяўчынак трэба з дзяцінства вучыць самаахове і бараніць сваю годнасць. Тут мы з гэтым пагаджаемся, і мужчынаў таксама. І мужчынаў трэба вучыць таксама. Я думаю, што найлепшая абарона – гэта добра выхаваны мужчына. Дарэчы, гэта ўсё правильно, но не можна толькі пасля ўжо, калі нешта здарылася кепскае, ўжо нешта вырашаць ззаду. Трэба ад самага пачатку гэтым займацца. І культура, а вот про культуру мы там говорили у пачатку, про адукацыю, размеркаванне. Извините. Прошу вас. Прzepraszam. Насамрэч, я хочу сказаць, што зараз токсічная маскуліннасць насамрэч ужо і не модная. Гэта ўжо вельмі састарэлы канцэпт. Вось у нас ёсць вельмі цудоўныя прыклады класнай маскуліннасці, але зусім не таксічнай. Берите прыклад з класных мужикоў. Аліна, про цябе файна написали. Ты тут падчас размовы сказала, што хадзіла на курсы па антытэрарыстычнай. Да. А і ось піша нам Вожык Патрыёт, хадзіла на курсы, але па выніку сама стала. Ну, я не стала, я з гэтым цалкам не пагаджаюся, з гэтым несправядлівым ярлыком, які на мяне навесілі. Вожык, ты не прав. Так, не, Вожык прав, но так, сапраўды мяне зрабілі тэрарысткай, але мы разумеем, што гэта все... Я думаю, что Вожичек наш написал просто с хорошей, теплой иронией. Мы разумеем, что ты за нас переживаешь, не переживай. Так, ну и апошняе, я, напэўна, зачитаю, что у 21 стагоддзе гэта дзікунства, нібы з пячэры вылезлі. Гэта вот про этой харасмент. Это правда. Так что пикаперам одразу не. Пикаперам на бой. Вот такие вот пикаперам в бой. Добра, сябры, а теперь мы будем слухать музыку и неўзабаве у студии чакаем. Кого мы чакаем? Тренера Андрея Ткачова. Заставайтесь на совязи, заставайтесь с нами. А пакуль нові бэнд. Здавалося зусім одни, здавалося, вучили знову слови моєї простудженої весни. Зміняю кольори і шептом тільки в очі окутав дим. Спіми, не бачим сни, ми прочнемся іншими. На глибині, де мой апошній дом стане таким чужим. Ми прочнемся іншими. На глибині. Застались ловить холодный подых моей разгубленной весны. Змяняю колеры и
очі окутав дим, спимо не бачив сни, ми прочнемся іншими на глибині, де мой апошній дом стане таким чужим, ми прочнемся іншими на глибині. Очі окутав дим, спимо не бачив сни, ми прочнемся іншими. Де мой апошній дом стане таким чужим, ми прочнемся іншими. Очі окутав дим, спимо не бачив сни, ми прочнемся іншими на глибині, де мой апошній дом стане таким чужим, ми прочнемся іншими на глибині. Доброго дня! Добрага дня вам жадаюць Аліна Коўшык і Анатоль Шырвель. Гэта раніца з Белсатам. Як заўсёды ў суботу і нядзелю да восені застаўся месяц і 10 дзён. Ох, вучыць страшнавата, але будзем трымацца разам, каб сапраўды яно гэта лета не пралетела праз пальцы, бо мы для вас маем цудоўныя ідэі, што рабіць, якія тэмы абмяркоўваць. І вось што вы пабачыце ўжо зараз у нашым эфіры. Усё як у нас, толькі пад пальмамі. Саша Гойшык распавядзе пра свой не самы прыемны досвед знаёмства з Нікарагуа. Чэшскі шлед Францыска Скарыны. Прагуляемся па Празе разам з гераіняй віда на жыхарства. Перасушыш, рассыплецца, не дасушыш, скісне, высветлім сакрэты і хітрыкі прыгатавання пасцілы. Маеце праблемы з жаночым родам? Віктор Шукіловіч дапаможа разабрацца з назоўнікамі і іх канчаткамі. А вы пра што падумалі? Небяспечнуйце жартачкі такія, Анатоль, пра жаночы род, скажу я табе шчыра. Вось мы абмяркоўвалі толькі што ў нашым эфіры, як жанчынам абараняцца, свае межы трымаць, але таксама абмяркоўвалі залевы і ліўні па ўсёй Беларусі, якія ішлі ўвесь тыдзень, і падтопы. Але пакуль кіроўцы лічаць страты, спраўныя гаспадары ідуць на рэкорды. Так беларуска Тамара вырасціла гіганцкую трускаўку, якую улучылі ў кнігу рэкордаў краіны. Вага ягады ажно 173,5 грамы. Я спачатку падумаў пра кілаграмы, но але і ў грамах гэта внушальна. А вас як з ураджаем справы, што вы вырасцілі, напішыце ў каментарах, ці шмат банак агуркоў закрылі, ці шмат трускаўковага варэння наварылі. Маліны, яшчэ працёрты з цукрам. Ой, як гэта Карацей, смачна. надвор'е ўсё ж такі не спрыяе запасам на зіму, але мне падаецца, што ўсё ж такі што-нешта можна зрабіць. Можаце пісаць нам у інстаграме, адрас на экране бачыце, на YouTube-канале Белсат Лайф і на афіцыйных старонках Белсату ў Фейсбуку і Аднакласніках. Але калі вы цяпер у Беларусі, даражэнькія, будьце асцярожныя. Будьце асцярожны. Гэта тое слова, якое, дарэчы, падаецца, не ўспамінаў Саша Гойчык, які вандраваў па ўсім свеце, бо калі б ён памятаў пра бяспеку, то хутчэй наўрад ці бы паехаў у Нікарагуа.
А ці ведалі вы, што ў самым сэрцы Цэнтральнай Амерыкі існуе адзіная ў рэгіёне дыктатура, якая можа даць форы нават Беларусі. Рэжым Даніэля Артегі кіруе ў Нікарагу ўжо цэлых 40 гадоў. Гэта сапраўднае дыктатарскае братэрства. Куба, Венесуэла, Беларусь, Расія і нават Іран. Усё як у нас, толькі пад пальмамі. Прывітанне, сябры! Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы чуем подых лаціна-амерыканскай дыктатуры ў Нікарагуа, вялікай сяброўкі лукашэнкаўскай Беларусі. Лацінскі шарм, палячае сонца і вялікі брат, які пазірае за табой на кожным кроку. Як і ў нас, у Нікарагуа вельмі шмат паліцыі, праўда, яна ўкарумпаваная ўшчэнт. Кажуць, што за ўсё можна дамовіцца. Праўда, ёсць і невялікі плюс. Тут трохі больш бяспечна, чым у суседнім Гандурасе. Прыгожыя каланіяльныя гарадкі Леон і Гранада чыстенька, але нават па лацінскіх мерках бедненька. Тут можна паспрабаваць вулкан-бордынг, спуск на дошцы па схілах спячага вулкана. Такога няма больш нідзе ў свеце. Асабліва ў разе дзеючы вулкан Масая, непадалёк ад Манагуа, сталіцы краіны. Там літаральна можна зазірнуць у пекла і пабачыць, што чакае грэшнікаў. Дадатковай атмасферы дадалі шматлікія білборды Уга Чавеса і нават гарадскія аўтобусы, зробленыя ў Расіі. У Нікарагуа паліцыя спрабавала мяне аштрафаваць за ўкраінскі сцяг на скутары, але ж не на таго напалі. Тут я таксама патрапіў на цікавае сельскае радэо і пабываў на унікальнай вулканічнай выспе пасярод возера з неверагоднымі краявідамі. Тутэйшыя людзі вельмі прыемныя, аднак лепш трымацца падалей ад прадстаўнікоў улады. Яшчэ парачка цікавых гарадоў на шляху на поўдзень, прыгажосць і незвычайная атмасфера. І вось я ўжо еду ў бок заможнай Коста-Рікі. Наперадзе мяне чакала зусім іншая Лацінская Амерыка. Перасячэнне мяжы было даволі складаным, прычым з абодвух бокоў, але ж я прарваўся ўсё-такі. Пра прыгожыя пляжы Коста-Рікі я распавяду вам у наступнай серыі. Падрабязней пра мае прыгоды чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на раніцы з Белсатам. Вот сядзеў разам з вами, глядзеў сюжэт Сашы Гойшыка і ўвесь час думаў, ці прытрымліваўся ён на сваім падарожжы здаровага ладу жыцця і ці лёгка ўвогуле гэта рабіць улетку. Хочам спытаць пра гэта у эксперта, трэнера, кансультанта ў здаровым ладзе жыцця і сябра нашай праграмы Андрэя Ткачова. Андрэй, прывітанне. Добрый ранак. Прывітанне. У мяне было іншае пытанне, але не магу Андрэя, як вядомага прадстаўніка сапраўднай беларускай маскуліннасці не запытаць, вось пра што ты думаеш пра такіх гэтых пікапераў? Ці сапраўды гэта крута, ці гэта не крута, ці гэта ўжо просто поўны трэш так себя паводзіць з жанчынамі? Ну, мне кажется, что нужно понимать причины, почему молодые люди идут на курсы пикапа. То есть они хотят чувствовать себя более уверенными, они хотят как-то лучше взаимодействовать с женщинами. И сейчас, к сожалению, такое время, когда это становится все тяжелее. Я думаю, что лепш пойти в спортзал. Это тоже, но это не всегда, скажем так, поможет лучше знакомиться. Просто яны вядуцца на всяких шарлатанаў. На самой справе, можа быць, ёсць і хорошыя курсы, там, як паважліва ставіцца да дзяўчыны, як там ухаживать за ёй, не ведае. Там, мне здаецца, такія курсы былі б хорошыя. А калі вы вучыць там, як подойти на улице и хлопнуть день-день? Ну, да, вопрос целей. Вопрос целей. То есть, если человек идет на курсы для того, чтобы просто почувствовать себя более уверенным и найти там спутницу своей жизни, тогда это одна история. А если человек идет, чтобы просто, скажем так, увеличить количество своих половых партнеров, то это, наверное, не очень здорово. Тым не менш, я все ж таки больш рэкамендую спортзал. Вось пытанне, з якога мы пачалі сёння, ці можна ўлетку, лёгка ўлетку утрымліваць спартовую форму. Скажу шчыра, на сваім прыкладзе, у меня ўлетку все яшчэ горш. Шмат раз'ездаў, нейкія вакацыі, вось тут то дождж, то штосьці, то нагу падвернула. Карацей, вообще нічого не атрымліваецца ўлетку. Як гэта зрабіць, каб было больш сістэматычна і эфектыўна? Ну, с такой погодой, я думаю, что это не очень сложно. То есть все факторы, которые влияют, как, например, жара, ну, этим летом мы не наблюдаем. Ну, сколько там было той жары, недельку. Но здесь очень важно понимать, где мы тренируемся. Если мы тренируемся в тренажерном зале, то, естественно, погода никак не влияет
на это. Если мы тренируемся на улице, то самая большая опасность, конечно, это гипертермия, тепловой удар и обезвоживание. И здесь очень важно все это, во-первых, предвосхитить, не заниматься непосредственно в жару, днем, под солнцепеком, обязательно использовать солнцезащитные крема, обязательно постоянно пить изотоники, тренировки желательно, это где-то перенести там на утро, либо на вечер, если мы говорим о каких-то пробежках. Ну вот как-то так. Ну а вот все-таки человек на летище. Какая там система тренировки может быть? Ну, все, тренироваться с кабачками только застається, и с патиссонами там. Чтоб ты пораил, какие базовые практикования, может быть, там, не знаю, с какими-нибудь гантелями, там, что робить, когда ты вот не в зале, нема твоей системы, нема твоих привыклых неких умов, а ты оказался там, где просто оказался кабачки, собачка и ты, и солнце с ручкой. В таких случаях важно продолжать сохранять какую-то физическую активность, не выпадать полностью, потому что, например, если на неделю можно выпасть достаточно безболезненно, то если речь идет уже там 2 недели и больше, то потом сильно сложнее вкатываться обратно в этот тренировочный режим. Обязательно сохранять физическую активность. Это можно банально просто ходить. То есть какие-то движения, какой-то базовый набор каких-то упражнений, которые улучшают самочувствие, улучшат мобильность, приведут мышцы в тонус. То есть достаточно даже просто там каких-то резиночек, которые можно брать с собой везде, положить в карман, где-то потренироваться, чуть-чуть привести в тонус мышцы. Поэтому важно постоянство. Ну, это с тобой сгоден. Хочется же отпочить. Ну вот я приехала, там все смачное. Вядома, что калорий шмат. Вядома, что калі мы там гуляем, шпацыруем, то крокаў трохи там наробім. Гэта ўжо не... Але і марозіва, і там нейкія булачкі, піцы, все гэтага. Як трымаць сябе у вузде. Ці просто забіць на некаторы час і потым вяртацца ўжо з таким сумленнем, что трэба падпрацаваць. Я небольшой сторонник каких-то жестких диет и ограничений. Мне важно, чтобы человек прежде всего получил удовольствие от жизни. И если можно себе позволить недельку отдохнуть, ничего не делать, вообще спокойно. Не нужно потом корить себя за это, что ай-яй-яй, я вот нарушил режим, и вот какой я плохой. Просто расслабиться, получить удовольствие от лета, от погоды, но не уходить в какой-то зажор. Это тоже очень важно. То есть можно себе позволять многое, но если в ограниченных количествах и не перебирать калории. Ну, але ці можна до гарачай, до спякотнага надвор'я неяк прызвычаецца, адаптавацца, вось, быццам бы, ну, вот, нормально, все, я привык, могу тренироваться, працягвацца з ранейшай інтэнсіўнасцю, некаторыя люди думают, что ты на это скажешь? Ну, тут еще важно понимать, если какие-то заболевания, например, сердечно-сосудистой системы, если есть, то категорически противопоказано вообще занятие в жару, и тут нет смысла адаптироваться под это. Если мы говорим о людях, кому это необходимо, то есть это спортсмены, например, там бег, триатлон там, и так далее, другие виды, которые, в принципе, заточены под активность на улице, то для них это прям вопрос очень актуальный. И все постепенно, все по чуть-чуть. Важно еще понимать, что, например, в жару частота сердечных сокращений будет сильно выше, даже в состоянии покоя, и это тоже важно учитывать. То есть сам по себе прошел 5 минут по гарячей улице, ты уже потренировался. И потратил больше калорий, чем обычно. Тым не менш, улетку трэба вельмі быць асцярожнымі з перагрэвамі, сонечнымі ударамі. Якія ёсць прызнакі таго, што штосьці пайшло не так, што мы не дапільнаваліся, і што зрабіць у такой сітуацыі? Вось я скажу, нават я сама мела, зараз была в адпачынку, мела такі вывод, што мы там заходили на гару, замала, відаць, пілі, и я так отчула, что мне стало трошечки слабовато. Ну, самое важное, конечно, это одежда. Это правильная одежда. Обязательно головной убор. Там широкополая шляпа, панамка, что-то такое. Много пить, использовать солнцезащитные крема. Ну, симптомы теплового удара, они, это тошнота, головокружение, слабость. Ну, то есть, соответственно, уходим в тенек, пьем много воды,
возможно, какие-то холодные компрессы прикладывать, что-то такое. Слухай, ну вот есть такие люди, да, которые там весь год трымают себе в дисциплине, все, а потом наступает лето, глядят нашу программу и такие думают, все-таки Андрей Ткачев не рает сильно тренироваться. Як все-таки, заховать дисциплину здоровую? Вот какие есть лайфхачки? Ты же сам так само тренируешь. Конечно, конечно. В тренировках есть такое важное понятие, как периодизация. То есть невозможно всегда тренироваться на одном уровне, всегда интенсивно, всегда жестко. Очень важно делать периоды отдыха и восстановления. Поэтому лето — это отличное время для того, чтобы устроить себе небольшой отдых, но не совсем, конечно же, забивать на тренировки, потому что будет откат, и потом очень тяжело возвращаться. Но вопрос целей. Для чего? То есть есть люди, которые как раз-таки к лету тренируются, худеют, лето, расслабляются, потом опять набирают, потом в сентябре опять возвращаются, потом к Новому году готовятся, после Нового года опять забивают. Ну, вот. А у тебя зараз який период? Я пришел к тому, что я тренируюсь постоянно. То есть это для меня просто привычка базовая, можно сказать, ежедневная, как чистка зубов, поход в душ и так далее. Поэтому у меня нет каких-то целей, сверхзадач подготовки к чему-то. Это просто вопрос личной гигиены для меня. Ну, насамрэч, вось, гэта слыннае біч-бодзі, ці там пляжнае цела, там, да якога шмат хто хоча падрыхтавацца, гэта хіба што не самы правільны падыход да трэнавання. І все ж таки робіцца гэта перадусім для здароўя. І калі ты хочаш быць сапраўды здаровым, ты мусіш мець адпаведную колькасць руху, нейкай фізічнай актыўнасці дзеля таго, каб проста захаваць добрую энергію і сапраўды пазбягаць шмат якіх хваробаў. Да, самое важное — сохранить здоровье и улучшить качество жизни. Ну, тогда я скористаюся службовыми магчымасцямі, запытаюся у тебе консультацию. Вот я зараз пачаў актыўна ходить, ездить на ровары, правильно харчавацца, как бы, и бывае, заўважаю, что я стомлены больше, чем трэба. Як чарадаваць, вось якія павінны быць, там, не знаю, прамежкі паміж тренировками? Колькі часу трэба, каб ты аднавіўся? Смотря для кого. Для разных людей это абсолютно разное может быть время. Вот я вижу, есть гармины, и у тебя на руке прекрасные гармины, как раз-таки показывают время восстановления, которое необходимо перед следующей тренировкой. Это быстрый ответ. Это для тых, хто мае такія адмысловыя гадзіннікі, а для тых, хто не мае, Ну, нужно смотреть по состоянию, конечно же. Если чувствуешь, что недовосстанавливаешься, нужно смотреть причину. То есть это может быть недосып, это может быть ты слишком урезал свои калории, у тебя просто банально не хватает энергии. Состояние здоровья тоже нужно оценивать, потому что если есть какие-то хронические заболевания, то они тоже очень сильно влияют на это все. Андрей, апошняе пытанне. Ці трэба лічыць калорыі, ці гэта ўжо састарэлая методыка? І тут у мяне запытваюцца з рэжысёркі ў вуху, колькі ты калорый сжигаешь за день? Якая у тебя норма? Значит, нужно ли считать калории? Смотря кому и смотря какая цель. Если это обычный человек, задача которого просто хорошо себя чувствовать, хорошо выглядеть и иметь хорошее качество жизни, то, наверное, не обязательно. Периодически делать это все же стоит, потому что можно очень незаметно для себя переесть или не доесть. И очень часто люди, наоборот, не доедают, например, по белку. И это одна из самых больших проблем, это дефицит белка в рационе. Но это тоже быстрый ответ по калориям. Что касается моего расхода, он сейчас колеблется от 3,5 до 4,5 тысяч килокалорий в сутки. Ты им набираешь. Вот. И поэтому мне приходится, конечно же, есть очень много. И иногда это, да, там, бургеры, картошечка, вот, что-то покалорийнее, пицца. Ну, я могу себе это позволить с таким расходом калорий. І мы за тебе вельмі радыя, таму што я думаю, што не кожны можа сабе гэта дазволіць, але разумеем, што час ад часу трэба дазваляць сабе ўсё, бо толькі тады мы сапраўды будзем адчуваць сябе ў добрым здароўі, ў добрай энергіі, добрым настроі. Дзякуй табе вялікі за вельмі добрую размову. Я думаю, що ось зараз включым нейкі сюжэт, яшчэ тут патрэніруемся, паджымаемся разам. Да нас завітаў трэнер і кансультант у здаровым ладзе жыцця Андрей Ткачоў, які нас вучыў не ўхіляцца ад трэнавання летам і штогод увесь час клапаціцца пра сваё цела. Як і ён гэта робіць
робяць. А вось аўтары праекту «Відна жыхарства» клапоціцца пра беларускі нетворкінг і знаёмяць нас з землякамі, якія жывуць цяпер па ўсім свеце. Глядзім сюжэт. Когда Эльза была маленькая, мы шли с ней в бассейн, и так выходило, что мы здесь останавливались ровно там в 12, и мы с ней смотрели на астрономические часы, просто там, как двигаются святые, и у нас было с ней такое развлечение. Кстати, раз мы уж тут, пошлите смотреть на место, где предположительно мастерская Франциска Скорины. Для Чехии Франциск Скорина – это просто лекарь короля и садовник. Он тут основал сады при Королевском дворце, летнем дворце. Стряхнем бычки. И тут, это место, где предположительно могла быть типография Франциска Скорины. Прага, она, не знаю, мне кажется, она всегда имела вот свою какую-то патину, потому что вот этот старый город, он очень живописный. Я вот эту пражскую атмосферу и пражские разные районы люблю, обожаю. И даже сейчас я просто как в путешествие отправляюсь. Всегда это очень весело и интересно. Это, кстати, от такого известного скульптора Давида Черного. Одна из его современных или новейших скульптур – это голова Кафки, которая вот так разъезжается и съезжается. Его скульптур много в Праге и со старого его периода, когда, может, они не были такими технологичными или в движении. Тут вот прям в таком центре, конечно, тяжело жить простой жизнью. Вечером может быть шумновато здесь, но и в Праге еще, мне кажется, не все не самым худшим образом. А помог естественным образом этому ковид. Я сейчас смотрю по центру, исчезло вот как бы каких-то бессмысленных магазинов с каким-то янтарем, матрешками, что здесь было, это была реально проблема. И каким-то непонятным кристаллом, стеклом, которое не чешское стекло. Сейчас в этих местах как будто появилось что-то более-менее адекватное. Ну и как бы, не знаю, нельзя все-таки забывать, что с какого-то туризма все-таки город немножко живет. Просто должна быть какая-то мера здравая. Мне кажется, у Чехии есть шанс эту меру еще найти, еще поискать. Я думаю, все более-менее нормально пока. Цалкам рэпартажы «Відна жыхарства» глядзіце ў чацвяргі ў эфіры Белсату, а таксама шукайце на канале Белсат Лайв у Ютубе. Андрей, а якія погляды на культуру ты вось маеш? Што ты там падглядзеў на культуру? Што я падглядзеў? Тое, што падыходзіць, прынамсі, для мяне, зараз распавяду, напэўна, вам спадабаецца, я ў гэта веру. Давай. Справа ў тым, што ў Менску, побач са станцыяй метро Міхалова, гэта ў бок Малінаўкі, з'явіўся прыгожанькі сад вершаў, новы. Гэты праект пакуль яшчэ не завершаны, але ўжо можна прайсціся там па галоўнай алеі. У чым там сутнасць? Усталяваны там стэнды з партрэтамі нашых класікаў, фрагментамі іх вершаў, кароткай біяграфіяй. Тут можна пазнаёміцца з творчасцю Купалы, Богдановича, Броўкі, там і шмат іншых класікаў беларускай літаратуры. Таксама ёсць дзіцячы куток з драўлянай пляцоўкай. Карацей, якая сутнасць гэтых 43 гектараў вялікай даволі пляцоўкі? Ты прывёў свайго дзіцёнка, адправіў на пляцовачку гуляцца, а сам сеў на лаву і ў прыгожым асяроддзі сидзіш і спакойна чытаеш і атрымліваеш задавальненне. Трэба пахваліць. Дзіцятка пакачалася, пагушкалася на арэях. Прыходзіць такое: ад прадзедаў спякон вякоў нам засталася спадчына. Мы такія: двух зайцаў, так. Абсалютна. Нічога сабе, вельмі класная ініцыятыва. Малайцы, працягвайце. Да, Хаця незавершаная алея вершаў гучыць вельмі цікава. Незавершаная алея вершаў. 2 гады, і яна будзе на месцы. Далей ідзем, у кожным горадзе ёсць свая цікавостка. У Барановичах на вакзале, ведаеце, лодачка, такі фастфудзік. Жодзіна Белас, у Віцебску амфітэатр. Што ў Гародні мы назовем? Зубар стаіць. Вось. А вось у Берасці ёсць свая фішка, это ліхтаршчык. Ўжо Магілёва ліхтаршчык. Таксама быў, да, але ў Берасці на савецкай таксама. Мусіць все ведаць, каб было шчасце і поспех, трэба патрымацца і пацерці за гузік таго ліхтаршчыка. Ну, берасцейцы паглядзелі і падумалі і вырашылі, што трэба адкрыць новы арт-аб'ект гузік ліхтаршчыка. У дыяметры гэты гузік будзе больш за 3 метры. На дадзены момант гэта самы вялікі гузік на постсавецкай прасторы.
баюся і ва ўсім свеце, і не толькі. Адкрыцца інсталяцыя ўжо 26 ліпеня для того, каб не мучыць гэтага ліхтаршчыка, не дакранацца да ягонай вопраткі. Уже хочется потерці гэтую Будзе за гузік. што патрымацца патерці 3 метры. 3-метровы, вы бачыце, колькі Трэба там будзе народу. выпаліраваць, там, ведаце, все берасці запросіць дзеля гэтага. Так, а зазвычай туды, от бачыце, якія натоўпы людзей там туды прыходзяць, і, ну і файна, ліхтарчык будзе спакойны, і людзі задаволеныя, ну, файна. Ну, па культуры паразмаўлялі, але культурныя людзі яшчэ мусяць і пісьменна размаўляць. Пра гэта нам распавядзе наш дарагі і шаноўны Віктор Шукіловіч і Мова на нова. А сёння мы зноўку пагаворым пра скланенне назоўнікаў жаночага роду з асновай на Г, К і Х. Вось сакрэт для ўтварэння правільных формаў. Калі ў назоўніку націск падае на аснову інга, скруха, то пасля З і С, што ўтварыліся з Г і Х, будзе ўжывацца канчатак Е. Інга, інзе, скруха, скрусе. А вось калі аснова назоўніка заканчваецца на К, то канчатак у давальным і месным склонах залежыць ад месца націску ў слове. Калі націск падае на аснову слова, то будзе ўжывацца канчатак «ы». Шчочка на шчочцы. Калі ж націск падае на апошні склад слова, то ў давальным і месным склонах будзе канчатак «э». Шчака па шчацэ. А вось лайфхак. Калі форма назоўніка, якую вы ўтварылі, заканчваецца на «е-ке-хе», значыць, вы ўтварылі яе няправільна, таму што такія спалучэнні, асабліва на канцы слова, не ўласцівыя нашай мове. Запомніце, ніякіх Вольге, Вераніке, Лявоніхе, толькі Вользе, Вераніцы і Лявонісе. Толькі так. Ну і напрыканцы хачу нагадаць, што ў родным склоне чаргаванне ніколі не адбываецца, і зычныя Г, К і Х захоўваюцца. Без нагі няма шапкі, рамонт страхі. Такім чынам, славутасці Гаагі – родны склон, але суд у Гаазе – месны склон. Не пераблытайце і ўжывайце на здароўе. Ой, пакуль я тут піла каву і слухала Віктора Шукіловіча, да нас завітала ўжо новая госця, але мы толькі нагадаем, што мову на нову можна глядзець на канале Белсат Лайв у Ютубе, канешне ж, абавязкова. Гэта цудоўная праграма, дарэчы, з новым ведучым Мікітай Мелказёравым, ну і, канешне, з Віктарам Шукіловічам. А мы регулярно дзівімся на праекты мультыдысцыплінарнай мастачкі Сашы Вялічкі. Яна ў нас у студыі сёння і завітала да нас з навінкаю. Саша, прывітанне. Доброе утро. Прывітанне, мы радыя цябе бачыць і вельмі рады, што ты сапраўды такая плённая мастачка і ўвесь час прыдумваеш усё новыя і новыя праекты, якія вельмі цікавыя і мультыдысцыплінарныя, як ты сама кажаш. Раскажы, што ты нам привезла, і зноў, здаецца, з Францыі новы праект пра дываны? Да, французы любят мое искусство. Вот, я была на фестивале, который проходит в Арле уже на протяжении 56 лет. То есть город превращается в одну большую выставку, и там очень много людей с разных концов света, кураторы, фотографы, художники, просто посетители, которых интересует фотографический медиум в искусстве. И да, я показывала свой новый проект «Call to the Carpet», и, собственно, приехала, чтобы рассказать вам о нем. Як узнікла вось гэта ідэя ствараць тканыя партрэты беларускіх жанчын, палітвязанак і былых палітвязанак? Чаму менавіта такую форму ты абрала? Дываны, здаецца, ну, як бы, вот, як по мне, не такое утилитарное, а тут раптом превращается в мастацтво. Но этот проект, то есть его название можно перевести как «вызванное на ковер», и он исследует биополитический контроль и то, как государство контролирует наши тела, особенно в тюрьме. И в основу проекта легли оригинальные тюремные макшоты наших белорусок-политвязанок. И, собственно, они имеют такую форму абстрактную и очень упрощенную, потому что я хотела показать желание государства, режима
тема сделать их невидимыми, стереть их индивидуальность, и это своеобразный акт политического насилия, вот, но при этом они не декоративные, то есть они сохраняют как бы вот эту память и то, что происходило как бы с ними. И черно-серая палитра выбрана не случайно, то есть она отсылается к качеству бумаги, на которой печатаются эти макшоты. Оно очень низкое, вот, и эти фотографии выцветают как бы и повреждаются. Слухай, ну выкликаць на ковер, это такая гульня слов все-таки. Ці змаглі французы, ці змаглі удзельнікі выставы зразумець гэта, ацаніць гэта, потому что, ну вот, як ты сказала, для мяне аж сканула от того, что от гэтай гульні слова. А ці зразумелі яны гэта твой посыл? Ну, вообще, это был большой риск вести ковры на фотографический фестиваль, и люди как бы делились, наверное, на две группы. Первая группа сразу отворачивалась от них, потому что они не понимали, что вообще ковры делают как бы на выставке. А вторая группа заинтересовывалась и прям очень жадно хотела узнать, что же происходит. Но были подготовлены специальные буклеты с идеей проекта, с тем, что там происходит, с макшотами, чтобы у людей была ассоциация, как бы, да, то есть чтобы они видели конкретно, откуда ноги растут, вот, и люди, конечно, были в шоке, потому что они вообще никак не ожидали, что таким образом можно трансформировать, как бы, тюремные фотографии. Саша, ну гэта такія звычайныя даваны, вот прям на такіх ты друкавала фотаздымкі, ці гэта штосьці адмысловае, якім быў працэс вытворчасці і колькі ты запрэзентавала гэтых даваноў? Почему вообще ковры? Потому что ковроделание — это изначально женский труд, и в Беларуси только женщины этим занимались традиционно. Во-вторых, на постсоветском пространстве как бы у нас ковры висят на стенах и символизируют уют, стабильность, защиту. И в-третьих, потому что эти женщины работают принудительно на фабриках в тюрьмах. И мои первые, то есть они шьют одежду. И мои первые ковры, они имеют дырки, и я решила их оставить, потому что я хотела солидаризироваться с этими женщинами, потому что многие из них, они никогда не шили одежду, попадая в тюрьму. То есть они как бы новички, и они начинают этот процесс с нуля. Также и я никогда не делала ковры, то есть для меня это новый проект, как бы, и вот я первый раз пробую этот медиум, и, собственно, я сохранила свои тоже ошибки, чтобы вот солидаризироваться. Это ручная праца. Да. То есть я не печатаю ничего, как бы я переношу вот этот вот абстрактный рисунок макшота на ткань при помощи маркера, при помощи проектора, потом тку при помощи специального пистолета. Вот, и работа занимает от 14 до 16 часов, то есть на один ковер. А як ты вось, ну, не ведаю, як ты да гэтага дадумалася? Я заўсёды вельмі здзіўляюся і ўражваюся ад таго, вот як творчыя людзі здольны трансфарміраваць звычайныя рэчы ў прадметы мастацтва. Это твои нейкія перажыванні асабістыя былі, ты іх... Што натхніла? Што было такой вось тэхніку? Чаму, ну, як ўсё адбылося, зложилось вот такі канцэпт? Ну, почему вообще женщины? Потому что я сама белорусская женщина, и мне кажется, что в нашем медиапространстве мы часто слышим информацию о больших политических фигурах, и в особенности мужчинах. Вот, и мне хотелось показать простых людей, и конкретно женщин, потому что женщины имеют ужасные... То есть они сидят в ужасных условиях и на уровне биологии, то есть когда тебе запрещено пользоваться, там, я не знаю, прокладками, у тебя очень большие проблемы с гормональным фоном и так далее, то есть они становятся еще более уязвленной группой, вот, и мне хотелось как бы рассказать про этот феномен, конкретно делая фокус на эту группу людей, вот, и как я до этого додумалась, я не знаю, я 1,5 года вынашивала эту идею. 1,5 года? Да, и... Хотел запытаться, сколько часу заняло? Ну, вот, да, и это был очень сложный процесс, потому что для меня очень важна этика и безопасность, и в целом, как бы, это очень нежная тема, политзаключенные, вот, но мне кажется, что все получилось, и это только первая часть проекта, вот, еще будет вторая, но... Ты супрацоўнічала з самімі палітвязенкамі былымі падчас гэтага проекта, каб, напрыклад, фотаздымкі знайсці, ці з імі паразмаўляць, і ці ты думаеш, гэтыя эмоцыі атрымалася перадаць гледачам выставы, вось, французам? Ты сказала, што не все адназначна ўспрынялі, але тым не менш наша рэальнасць беларуская, я думаю, она сюрреалістычная абсолютно для французаў. Я брала эти макшоты
С правозащитного центра «Весны» они делают это исследование, и я спросила, могу ли я их использовать. Мне дали зеленый свет, и некоторые политвязанки, они сами скидывали мне их собственные макшоты. Вот. И еще мне кажется, что бывших политзаключенных не бывает, потому что политзаключенные — это еще и твоя семья, это еще и проверки после тюрьмы и так далее. Поэтому я как бы указываю, что это макшоты политзаключенных женщин, вот, потому что эта история, она как бы продолжается и после тюрьмы, и непонятно, многие в вынужденной эмиграции сейчас находятся, да, и так далее. А французы, они как бы реагировали сначала на медиум странно, но когда они узнавали о том, что как бы происходит в этом проекте, конечно, они были в шоке, потому что для них, то есть их заключенные сидят с телефонами в тюрьмах, вот, они там ведут тиктоки и так далее, то есть наши же полностью изолированы, и к ним применяется физическое насилие, сексуальное и психологическое и так далее, поэтому это для них был прям какой-то невероятной тяжести информация. А што з гэтымі дыванамі будзе далей? Яны недзе нейкая будзе сталая экспазіцыя, ці пакуль яны паляжаць на палічцы? Пакуль будзе другая частка выставы. Які лёс гэтай выставы далейшы? Яна недзе будзе экспанавацца, может быть? Да, скоро все узнаете. Ну, приоткрой нам трошечки таемницу. Ну, я хочу их показывать, то есть они ни в коем случае не должны лежать на полу, то есть они будут либо в подвешенном состоянии, как бы от потолка в пространстве, либо на стенах, то есть эти ковры, как бы, они не декоративные, они для сохранения памяти, они должны, как бы, вот, иметь какое-то свое место, и они полностью еще, кстати, сырые, если я так могу назвать, то есть я их не брила, не стригла, не проклеивала, то есть они полностью, как бы, вот в первозданном виде существуют, и да, ну, как бы планы грандиозные, я вам так скажу, но посмотрим. Дзякуй вялікі за твае неверагодныя творчыя мастацкія ідэі, за тое, як ты эстэтычна і уважліва, беражліва даносіш гэтай ідэі да сваіх гледачоў. Поспехаў табе ў наступных праектах, у працягу гэтага праекта. Вось, мы заўсёды з захапленнем чакаем цябе ў нашай студыі. Саша Вялікі, дзякуй. З намі была мастачка Саша Вялічка. Яна прэзентавала нам сёння свой рэзанансны праект «На дыван». Ну, на дыване мы уже побывали. Зараз хочется штосьці такого больш душевнага, цёплых, а можа нават і смачнага. Мы абяцалі вам рэцэпт пасцілы. Вось, зараз ён і будзе. Майстар пасцілы Галіна па прафесіі дызайнер. Прычым дызайнер тэхнічны і дакладнасць яе канёк. У кулінарыі таксама без дакладнасці, а ніяк. Тым больш, што пасціла прадукт капрызны. Перасушыш, рассыпецца, не дасушыш, скісне. Каб не дадаваць пектын і заставацца ў модным трендзе здаровага ладу жыцця, варта ставіць на натуральную аснову. Для сваёй пастылы я абрала менавіта яблык як асноўны прадукт, таму што ён даволі распаўсюджаны, даступны, і каб і мне для працы было прыемна. Прыемна нават глядзець на працэс. Яблыкачыстка спраўляецца з любой скуркай іграючы. Кажуць, ёсць яшчэ лайфхак з насадкай прылады на дрэль, аднак спецыялісты раяць не рызыкаваць. Ачышчаныя яблычкі пякуцца ў рукаве. Дарэчы, чарговы лайфхак. Дадаткі да пюрэ вызначаюць і смак, і будучы колер прадукта. Гэтак цынамон забяспечвае цёмна-карычневы колер. Клубніцы цёпла-чырвоны, насычаны і апетытны, а банан бліскучы і светлы. Банан чыста, чтобы не перебіваць смак трускаўкі. А тым часам адмяраецца пэўная колькасць вады, і тут тэхнічнае вока каштоўнасць, і вось паўстае найсмачнейшае пюрэ на свеце. Вельмі хочацца пакаштаваць ужо, аднак сапраўдная пасціла з'явіцца на свет Божий толькі заўтра. У дэгідратары процівені з пюрэ будуць стаяць цэлыя суткі. Апошні 6-й паддон.
Далей падключайце творчасць. Можна пасцілу паказаць сябрам, і яна знікне за 5 хвілін, а можна прыгожа скласці, як нашая майстар, і зрабіць прыбытковым бізнесам. Вітамін Б, жалеза, фосфар, кальцый, магній, ну і важная кожнаму клятчатка. І аніякага цукру. Яна ліпне адна да адной. Эти скруткі добра трымаюцца. Калі вам удалося захаваць прадукт надаўжэй, памятайце пра пергамент і пра халодны цёмны пакой. Але верагодней за ўсё, паўгода побач з такой смакатой не вытрывае ніхто. Скажу шчыра, на галодны страўнік глядзець такія сюжэты проста небяспечна. Просто пасціла яна не проста прыгожа выглядае, яна яшчэ вельмі карысная. Ой, і вельмі смачная. А які поспехі у цябе, Андрэй? В садоўніцтве. У мяне, дарэчы, на балконе заўсёды ёсць па перыметры, я высадзіў кветкі, я не ведаю іх назваў. В таких доўгіх штуках на парапетиках. Вельмі классное мужчынскае пісанне кветак. Кветкі такія у доўгіх штуках. Молодец. Але ёсць зямля, ёсць пад ім дренаж, выкладзены руками. Вырослі з гэтых зерняткаў, я не набываў не такія, а што вырасцілі нашы каментатары? Што вырасцілі нашы каментатары? У гэтым годзе хтосьці піша, што не замёрзла, то згніла, не будзе ўраджаю, але з іншага боку... Што за песімізм? Што за песімізм? Суніцы не ўрадзілі, пішуць. Апрача замарозкі, маліны, нічога і няма пакуль. Вось людзі, хаця б прынамсі маліны назбіралі. Пішуць, што ўся ягада смачная і карысная. Нават калі вы з'елі выпадкова ў ёй жучка-павучка, то ўжо не вашы праблемы, а праблемы жучка-павучка. Гэта белок дадатковы, які мы не даедаем, як нам расказаў. І агулам, гледзячы па актыўнасці нашых каментатараў, то на наступную раніцу абавязкова трэба ў госці запрашаць якога-небудзь садавода, бо ў нас людзі дзеляцца, што толькі не вырошчваюць. Пакуль што сонечнае пераграванне нам не пагражае, сонейка няшмат, у асноўным пахмурна і дажджліва, але гэта будзе не заўсёды. Затое яблыкаў сёлета будзе шмат, а там ужо і ўсяго можна нарабіць. Яблыкаў, дарэчы, так. У нас сліву каля дома вельмі шмат расце. Дарэчы, я на сваім гаубцы вырошчваю не проста кветкі, гэта дэкаратыўная цыбуля, і яшчэ можна і скарыстоваць у ежу. Карацей, гэтых садаводаў спыніць немагчыма. Абяцаем, на наступныя праграмы будзем развіваць гэтую тэму, а сёння на вялікі жаль мусім развітацца і адпусціць вас у гэтую цудоўную нядзелю. Спадзяёмся, з вельмі добрым настроем. Добрага дня. Беражыце сябе. Всяго добрага, да сустрэчы. Пакуль-пакуль. Не хадзіце пад ліўнямі. Сёння на Белсаце. О 19:25 запрашаем на прагляд прыгодніцкага серыялу «Вакол свету за 8